О, подорожны, не мини гэтых камянёў. Ты не спотыкнешься на их, коли не спотыкнешься на истине. Усвядомишь истину ля камянёў. Бо нават тыя люди, якія ведают, что гэта правда, вучаць, что гэта мана. Вучэнне мудрацоў свядомы падман. Чалавека, якому належыць гэтыя словы, называюць беларускім Джардана Бруна. Шляхціч, езуіт з бліскучай адукацыяй і перспектыўнай кар'ерай, ён пакінуў усё гэта, каб кінуць выклік Богу. Паняцце атэіст у сучаснай масавай свядомасці традыцыйна сінанімічнае паняццю безбожнік. А за савецкім часам пэўны перыяд існаваў нават гэтак званы саюз ваяўнічых безбожнікаў, заданнем якога была барацьба з опіумам для народа, як тады называлі рэлігію. Казімір Лышчынскі не быў ні проста безбожнікам, ні ваяўнічым безбожнікам. Ён быў філосафам, які шукаў істину. Казімір Лышчынскі нарадзіўся каля 1634 года у маёнтку Лышчыцы пад Берасцем. Нашчадак старадаўняга беларускага шляхецкага роду Корчыкаў, ён, як многія ў той час, абраў для навучання езуіцкі калегіум, пазней скончыў і кракаўскі універсітэт. Неўзабаве таленавіты юнак стане сябрам ордэна езуітаў, а потым, пры спрыянні апошняга, зойме пасаду прарэктара берасцейскага езуіцкага калегіума. Здавалася б, наперадзе доўгі шлях і плённая праца на карысць каталіцкай веры, але здараецца нечаканае. Казімір Лышчынскі разрывае ўсе сувязі з ордэнам і вяртаецца ў родавы маёнтак. Адступнік! Гневна называлі яго былыя браты па веры. А сам Лышчынскі тым часам вядзе гаспадарку, вучыць у мясцовай школе дзяцей, ездзіць на соймы паслом ад берасцейскай шляхты і піша трактат аб неіснаванні Бога. Казімір Лышчынскі — такая цікавая і трагічная гісторыя філосафа, мясцовага філосафа, чалавека з добрай адукацыяй, багатага шляхціца, атрымаў адукацыю езуітаў, які некім чынам праз працу, праз мышленне прыйшоў да ўласных філасофскіх высноваў, на той час рэдкіх, небяспечных, як аказалася, ну, і было вядома, і аказалася ў гэтым выпадку небяспечных, да ідэй атэізму, што не існуе Бог. Ну, відаць, Бога ён успрымаў як такі канкрэтны аб'ект, тут канкрэтнага аб'екта Бога няма. Пісаў пра гэта, пісаў філасофскія трактаты. Гэты знакаміты трактат, слава пра які неўзабаве шырока разнясецца па заходняй Еўропе, уяўляў сабой арыгінальны філасофскі твор, у якім аўтар адмаўляў рэлігійную сутнасць свету, лічыў, што прырода развіваецца па сваіх натуральных законах і сцвярджаў, што вера ў Бога выключна вынік чалавечай фантазіі. І нават болей. Казімір Лышчынскі адмаўляў не толькі панаванне царквы, а марыў бачыць свет без улады, гарады без начальнікаў, народы без гаспадароў. Галоўнае, даказваў ён, гэта не звышнатуральны розум, а наш розум звычайнага чалавека, і менавіта ён мусіць дамінаваць над усім у свеце. Казімір Лышчынскі быў па сутнасці філосафам-атэістам з сацыялістычнымі поглядамі. У цяперашнія часы гэта не выклікала б ніякай цікавасці. Але ў канцы 17-га стагоддзя над шляхцічым вольнадумцам навісла сур'ёзная небяспека. І справа бы кончылася, скажам так, у наш час. Ну, ёсць атэісты, пішуць, што хочуць. Ёсць філосафы рэлігійныя, пішуць.
У тыя часы гэта было небяспечна, але трэба звярнуць увагу, што тады адмаўленне Бога было злачынствам. Хоць сваіх поглядаў Лышчынскі і не хаваў, яны маглі так і не стаць вядомымі шырокай грамадскасці, каб не ягоны сусед, з якім філосаф неаднаразова дзяліўся сваімі разважаннямі і якому меў дабрыню пазычыць 100 тысяч талераў. Калі прыйшоў час вяртаць грошы, былы сябар раптам успылаў праведным хрысціянскім гневам і, выкраўшы частку рукапісаў Лышчынскага, занёс іх, як кажуць, куды трэба. Безумоўна, можна лічыць, што ён жорстка зрабіў гэта таму, што не мог вярнуць свой доўг у 100 тысяч талераў. А мне здаецца, што мы маем справу яшчэ і з зайздрасцю шараговага розуму да палёту мужнай і вольнай думкі Лышчынскага. Езуіты не даравалі свайму былому брату паверы. Пасля доўгіх паседжанняў суд пастанавіў напісаныя Лышчынскім бязбожныя лісты аддаць агню, самога спаліць і ператварыць у попел, маёмасць канфіскаваць, будынак, у якім асуджаны тварыў ганебныя пісанні, разбурыць як прытулак вар'ята. Зямля яго маёнтка павінна навечна застацца пустэльнай і бясплоднай. Вырак быў зацверджаны каралём Рэчы Паспалітай Янам Сабескім, які, аднак, зміласцівіўся і замяніў спаленне на вогнішчы адсячэннем галавы. Я хачу звярнуць увагу на тое, што ўсё-такі ў Рэчы Паспалітай не было так жорстка, як у Европе заходняй. В Іспаніі там спалілі падназначна Лышчынскага, але ён быў шляхціц. Ён быў палітычным, ён быў сябрам палітычнага народу. І таму шляхта дамаглася адмены спалення адсячэннем галавы. Тридцатага сакавіка 1689 года на плошчы старога рынку ў Варшаве Казімір Лышчынскі спальвае свой трактат і публічна раскайваецца, пасля чаго кат выконвае жорсткі прысуд. Затым цела філосафа вывезлі за горад і спалілі, а попелам стрэлілі з гарматы. Гэта фігура была вельмі вядомая і зараз вядомая у Беларусі, савецкай Беларусі. Вядома, намі кіравалі камуністы, атэісты, і яны на шчыт выносілі якраз гэтага Лышчынскага як такога яркага філосафа. Я б сказаў, што гэта быў такі дамарошчаны філосаф. Дарэчы, Лышчынскі абсалютна невядомы ў Польшы. Я спецыяльна пытаўся, пра яго ніхто не чуў. Гэта ў нас ва ўсіх падручніках, ва ўсіх працах сінтэтычных. І ён прысутнічае. Вже такая фігура ледь не на ўзроўні з Францішкам Скарынай. Там не чуў. Ніхто не чуў пра гэта, таму што, ну, зразумела, Польша – это краіна каталіцкая, дзе дамінуючая частка народу з'яўляецца вернікамі, і, натуральна, пра гэты погляд ніхто не ведае. Ну, гэта таксама ж сведчанне пра маштабы з'явы. Так скончыў свой зямны шлях філосаф Казімір Лышчынскі. Вольнадумец, што кінуў выклік царкве і стаў яе ахвярай. Аднак імя яго назаўжды стала часткай нашай гісторыі.